Добрый дзень. Тыдзень таму быў урачыста запушчаны адваротны адлік часу да адкрыцця 22 зімовых алімпійскіх гульняў. Ужо праз 352 дні расійскі курортны горад Сочы прыме спартоўцаў з усяго свету. І натуральна, што усе сёлетнія міжнародныя старты разглядаюцца скрозь прызму будучай алімпіяды. Апошнія ж міжнародныя турніры і беларусам даюць падставу паразважаць прадметна пра стан беларускага спорту ўвогуле і пра спадзяванні і шанцы беларускіх спартоўцаў на алімпіядзе ў Сочы. Да дыскусіі на гэтыя тэмы я, Вячеслав Ракіцкі, сёння запрасіў пражскую студыю заўзятара, даўня аматара спорту, палітычнага эмігранта Алексея Шыдлоўска. І на скайпе з Менску у нас будзе журналіст, які шмат піша пра спорт, журналіст Радыё Свабода Ігор Карней. Давайте, калегі, сябры, пачнем з хакею, які за часы прэзідэнцтва Александра Лукашэнкі зрабіўся ледзь не нацыянальным відам спорту. Ва ўсялякім разе яго хацеў такім бы бачыць Александр Лукашенко. Зрэшты, ды і падставы для гэтага былі. Прынамсі былі, таму што ў 2002 годзе на алімпіядзе беларуская зборная заваявала 4-е месца. У 6-м годзе на чэмпіянаце свету была 6-й. У хакей сёння ўкладаюцца вельмі вялікія грошы. Хакей стала ў цэнтры ўвагі кіраўніка дзяржавы. Па ўсёй краіне будуюцца лядовыя палацы. Сам Лукашенко гуляе ў хакей, і ўжо нават яго малодшы сын Коля таксама выходзіць на лёд. Прапаганда хакею фантастычная. І вось сёлета, літаральна нейкіх дзён 10, напэўна, таму, беларуская каманда атрымала жорсткі накаут, прагуляла кваліфікацыйны турнір. На алімпіяду не паедзе. Чаму беларускі хакей апынуўся па-за гульнёй на зімовых гульнях? Ігор, калі ласка. Увогуле беларускі хакей апошнім часам дэманструе аднолькую фактычна тэндэнцыю, і разлікі на нейкі іншы варыянт былі збольшага прывідныя. Дарэчы, і непападанне ў плэй-офф кантынентальнай хакейнай лігі Менская Дынамо лішняе пацверджанне таму, што разважанне пра тое, што беларускі хакей мае нейкі ўсесветны ўзровень, таксама яны больш авансавыя такія. Што мы маем на гэты час? Вось сапраўды, як вы згадалі, пасля трыумфальнага 2002 году на алімпіяду ў Турын беларуская каманда не дабралася. У тым жа, прынамсі, на алімпіядзе ў Ванкувері ўжо праз 4 гады было 9-е месца, на чэмпіянаце свету таго ж года 10-е месца. І вось астатнія пазіцыі толькі пагаршаліся. У 2011 годзе 14-е месца, а у 2012 такая ж самая пазіцыя, і як вынік патрэба, неабходнасць змагацца за алімпійскую пуцёўку ў кваліфікацыйным турніры. Што магло стаць падставай для такой вось сумнай развязкі? Варыянтаў, конечно, можа быць процьма. Эксперты і адмыслоўцы выказваюць свае меркаванні. Магчыма, адным з такіх пунктаў гэта залішняя самаўпэўненасць. Беларусы ехалі туды ў рангу, у Данію, у рангу фаварытаў. Мабыць, такі невялікі такі супернік, можа, нязначны нават лічыўся, гэта зборная Даніі, якую можна было перамагаць. І вось нават такі красамоўны факт. Журналісты спартового выдання «Пресбол» знайшлі такі факт, што гульцы перад паездкай у Данію патрабавалі ад федэрацыі $500 000 на круг, як там было згадана. То бок, фактычна ніхто не сумняваўся, што ў Сочы беларусы ўсё-такі паедуць. Што яшчэ? Магчыма, няма матывацыі. У складзе беларусаў было 17 прадстаўнікоў кантынентальнай хакейнай лігі. У тых жа славенцаў такі прадстаўнік быў толькі адзін. І зразумела, што для многіх з гэтых 17 хакеістаў зборная гэта чарговая, не плянавая нагрузка, якая не прыносіць асаблівых матэрыяльных дывідэнтаў. Таму разважаць, што вось у дадзеным выпадку трэба абараняць гонар краіны, таксама з такой з вялікай нацяжкай, можна казаць. Дзякую, Ігор. Алексей, у вас ёсць меркаванне сваё на гэты конт? У прынцыпе, я ва ўсім згодзен з Ігорем. Хачу дадаць проста, што маё асабістае суб'ектыўнае меркаванне, што апошнія 5 гадоў беларускі хакей проста развіваецца не ў тым накірунку. Нават не можна сказаць, што развіваецца.
Это пачалося з таго часу, як Дынамо ўступіла ў КХЛ, на мой погляд, і быў зададзены неправільны вектар для развіцця беларускага хакею. Усе грошы, якія павінны пайсці, на мой погляд, на дзіцячыя спартовыя школы, юнацкія і так далей, на развіццё нейкай інфраструктуры і беларускіх клубаў, былі аддадзены на тыя значныя легіянерскія заробкі і заробкі легіянераў-трэнераў. Гэта вялікі мільён, дзесяткі мільёнаў даляраў. І все гэтыя грошы літаральна былі адвезеныя проста з Беларусі, і нельга сказаць, што яны укладаліся ў беларускі хакей. Таму будучыня беларускага хакея яшчэ больш смутная. Зразумела, вельмі такая дарагая забава для пэўных асобаў, якія б хацелі пагуляць і самі ў хакей і прымаць лаўры за цэлую зборную. Прысутнасць беларускай зборнай на алімпіядзе па хакею была б вельмі прэстыжная, але натуральна не медалёвай. Ну, наўрад ці ў нейкай дасягальнай будучыні беларускай команда змогла б тягацца на роўных з Канадай, Швецыі, Расіі, Чэхіі. Будзем рэалістамі. І давайте паговорым пра тыя віды спорту, які ўжо прыносілі краіне медалі, біятлон і фрыстайл. Алексей, вы прысутнічалі на чэмпіянаце свету ў біятлоне, які вось літаральна некалькі дзён таму завяршыўся ў Чэхіі. Як можна ацаніць выступ беларусаў з прыцэлам на алімпійскія гульні? Конечно, шмат хто чакаў большага па той простай прычыне, што мы маем Дашу Домрачеву, гэта вялікая зорка жаночага біятлону, і все чакалі ад яе прынамсі 2-3 медалі, і пажадана залатыя. Наконт астатніх спартоўцаў скажу, што яны выступілі менавіта так, як ад іх чакалі. Жаночая зборная займала свае месцы ў 20-цы, у 30-цы. Мужчыны, на жаль, не трапілі ні на жаднае прэстыжнае месца, проста па той простай прычыне, што яны зараз на гэта не здольныя. Хаця праца, як мне здаецца, Рафаэль Пуарэ, галоўны трэнер мужчынскай зборнай, робіць правільную працу ў правільным накірунку. Магчыма, гэта дасць плён на алімпіядзе. Ігор, а з вашага гледзяшча, чаму беларуская зборная па біятлону не развіваецца? Мужчын, ну, увогуле, напрыклад, я нават і не дапушчаў бы для ўдзелу у нейкіх прэстыжных гульнях, нават на стартах Кубка свету, таму што ніяка не бачна прагрэсу. Чаму вось у жаночай камандзе украінкі, полькі, чэшкі вельмі моцна прагрэсуюць? Што такое? Пуарэ трэнер, спецыяліст нямецкі ў стральбе. Чаму застой? І зрэшты пра Домрачеву. Ці зможа яна пацэліць у той алімпійскі медаль у Сочы? Ігор. Ну, увогуле ёсць такое меркаванне, што мужчынскую зборную можна было і расфармаваць, набраць новых людзей і, напэўна, з большай эфектыўнасцю іх рыхтаваць да нейкіх вялікіх стартаў. Таму што, ну, фактычна атрымліваецца сітуацыя, што і жаночая, і мужчынская паловы біятлоннай нашай каманды, яны, ну, скажем так, заточаныя на аднаго чалавека, на Домрачеву. І вось я, рыхтуючыся да праграмы, наткнуўся на інтэрв'ю расійскага каментатара Дмітрия Губернева, які вось выказаў дастаткова, мне здаецца, ну, такую дакладную думку, што у Беларусі, в прынцыпе, яны, беларускія функцыянеры і трэнеры, яны не глядзяць нават на іншых персонаў, толькі на Домрачеву. І гэта надзвычай зручна і выгадна. То бок усе методыкі распрацаваныя канкрэтна пад яе. Ён жа Губернеў згадваў і скаргі Надзеі Пісаравай, па-моему, такая была на спартовка, зараз она не выступае, якая наракала, што немагчыма ў камандзе існаваць, бо ўсё арыентавана і нацелена толькі на высокія вынікі Домрачевай. Таму так і атрымліваецца, што вось та ж Скардзіна, напрыклад, яна добра страляе, але дрэнна бегае. Ну, няма парады, як гэтую выйсці з гэта зачарванае кола. Ігор, скажыце, а вось чым можна патлумачыць, што Беларусь сёння сярод эліты у такім унікальным, я сказаў бы, нават экстрэмальным відзе спорту, як фрыстайл, які з цяжкасцю ўвогуле патрапіў у алімпійскую праграму. Чаму фрыстайл? Ну так, сапраўды, фрыстайл прыносіць стабільна медалі ў скарбонку беларусаў, пачынаючы ад 98-го году, ад Нагана. Ну, з аднаго боку, гэта сапраўды дзіўна, таму што сам фрыстайл, гэта, як бы, калі можна так казаць, прадмет адбракоўкі спартовых гімнастаў. То бок, кагосьці з трэнераў не задавольвае артыстызм гімнастаў, кагосьці, ну, некія там сілавыя якасці, яны іх адбракоўваюць у фрыстайл. Там, ну, гэтыя, прынамсі, фактары схаваныя пад адзеннем і у высокім палёце не вельмі разбярэш.
Але ці будуць у нас яшчэ такія спадзяванні медалёвыя. Вось у 2014 годзе Дмітрию Дашынскаму, нашаму беларускаму асноўнаму спартоўцу, фрыстайлісту, будзе ўжо 37 гадоў. Ці здолее ён зноў так высока ўзляцець на п'едэстал? Гэта пытанне. Той же Алексей Грышин, трыумфатар Ванкувера, ён пасля траўмы ў гэтым сезоне не паказвае абсалютна ніякіх вынікаў. Другая, трэцяя дзясятка – гэта ягонае месца. Але ж Ігор Дзяніс Осіпаў як бы зусім новае імя. Вось зараз на апошнім старце Кубку свету заваяваў бронзавую медаль. І ў гэтым сэнсе я хацеў вам, напэўна, коротка аднаму і другому задаць это пытанне. Все ж ці прыземляцца нашы спартоўцы, фрыстайлісты вот з такіх высокіх скачкоў, палётаў удала на этой Олимпиаде? Игорь. Предастал не толькі Осіпаў, але яшчэ Максим Гусцік і былі іншыя, але гэта маладыя спартоўцы. На этапах Кубку свету сапраўды яны могуць дэманстраваць нядрэнныя вынікі. Іншая справа, ці саўладаюць яны са сваёй псіхалогіяй, з нервамі падчас такіх адказных стартаў, бо было немало прыкладаў, калі ў кваліфікацыі яшчэ ў Солт-Лейк-Сіці, па-мойму, Вараб'ёў той жа, ён у папярэдніх спаборніцтвах быў на першым месцы, а калі прыйшоў час ужо скакаць у фінале, прызямліўся апошнім. Алексей, што вы думаеце з гэтай нагоды пра прызямленне нашых фрыстайлістаў? Я ўсё ж лічу, што беларуская фрыстайльная школа гэта лепшая на прасторах былога Савецкага Саюзу, і менавіта таму з Расіі нават спрабуюць перацягваць беларускіх фрыстайлістаў, каб выступалі за іхнюю зборную. Таму я веру ў тое, што могуць беларусы ўзяць медаль, прынамсі нейкі на Алімпіядзе ў Сочы, бо все падставы, на мой погляд, для гэтага ёсць. А вось такое пытанне. Вось мы говорим пра фрыстайл, экстрэмальны від спорта. Можа, ў нейкай ступені нават экзатычны. Людзі не вельмі лёталі на лыжах у паветры, але людзі заўсёды каталіся на каньках, ездзілі на лыжах. Чаму ў Беларусі не развиваются традыцыйныя, так бы мовіць, зімовыя віды спорта? Лыжы, канькі. Пачнем з вас, Алексей. Наконт лыжаў, то я скажу, што ўсе беларускія асноўныя поспехі ў лыжных гонках былі дасягнутыя падчас таксама Савецкага Саюзу, калі была гэта расійская лыжная школа. У Беларусі проста няма добрых дзіцячых настаўнікаў, якія проста паставілі на ногі дастатковую колькасць спартсменаў, каб адабраць з іх лепшых, каб яны выступалі за зборную. Гэтага проста няма. Я лічу, што магчыма трэба завесці нейкіх спецыялістаў на дзіцячыя школы, каб яны проста гэта зрабілі. Тое самае датычыцца і канькабежнага спорту. Вось, Ігор, вы шмат пісалі, я памятаю пра Ігора Жалязовска, мы добра помнім легендарнага беларускага канькабежца. Вот паглядзіце, пры Лукашэнку набудавалі лядовых палацаў поўна. Як яны выкарыстоўваюцца? Чаму ў гэтых лядовых палацах, скажем, не развіваецца канькабежны спорт? Як іх можна выкарыстоўваць? Ну вот яшчэ прыклад. У нас ёсць пад Менскам стадыён, зімовы стадыён у Раўбічах, дзе вельмі нядрэннай была калісьці біятлённая траса, стрэльбішча, там і трампліны ёсць. Чаму гэта ўсё прыходзіць у заняпад? Чаму сюды не ўкладваюцца грошы, а ў нейкія лядовыя палацы? Як бы іх выкарыстоўваць? Ігор. Так, ну вось згаданы вами Ігор Жалязовскі, я сапраўды з ім шмат кантактаваў. Ён яшчэ ў сярэдзіне 90-х, калі быў фактычна сасланы ў паралімпійскі камітэт за свае занадта, можа, меркаванні, якія не сыходзіліся з генеральнай лініяй, ён прапаноўваў дзяржаве свае рэальныя паслугі. То бок чарцяжы, рэальныя будынкі лядовых арэнаў, якія менавіта спецыялізаваныя і арыентаваныя пад заняткі канькабежным спортам. Таму што ў звычайных гэтых лядовых палацах, якіх набудавалі ў Беларусі, гэтым відам займацца немагчыма. Но, на жаль, нічога не атрымалася, і ён знясілены гэтай няроўнай барацьбой сышоў у бізнесе, зараз яго фактычна не відаць і не чуваць. Што да выкарыстання ўжо гатовых аб'ектаў, а можна нагадаць, што да 2014 года, да чэмпіянату свету па хакеі, у Беларусі будзе больш за паўсотні лядовых палацаў, можна іх цалкам эфектыўна выкарыстоўваць. Як прыклад, тое ж фігурнае катанне, той же шорт-трек, той же кёрлінг, экзатычны, але які ўсё больш набірае абароты ў свеце. І калі, напрыклад, кёрлінг, напэўна, все-таки дарагаваты, гэтыя каменныя прасы, скажем так, яны дарагія, не кожны раён пацягне іх, то шорт-трек это элементарна. Это комбінезон, канькі, каска і гатовая хакейная коробка. Развівай
з першага класу дзеці будуць задавальненнем бегаць. Пакуль жа ў гэтых палацах амаль штодня прыходзяць звесткі, то банкеты, то вяселлі, то карпаратывы, то бок выкарыстоўваюцца абсалютна не для заняткаў спорту. Зразумела. Алексей, вы вельмі часта бываеце на розных міжнародных спаборніцтвах і нават часам камера тэлевізійная выхоплівае вас чырвона-белым сцягам. А вот такое цікавае, як мне падаецца, пытанне. Сёння Беларусь мае як бы два сцягі: дзяржаўны, афіцыйны, чырвона-зялёны, і вось нацыянальны чырвона-белы. А як спартоўцы рэагуюць на чырвона-белы сцяг? А. Б. Ці рэагуюць яны ўвогуле на эту падтрымку? І ці варта іх падтрымліваць, калі яны вось так праігрываюць даволі часта? Ну, падтрымліваць варта ў любым выпадку, таму што калі ты перажываеш за спартсменаў сваёй нацыі, за свае каманды, то якія б вынікі яны не паказвалі, ты павінен за іх проста балець. Вось Домрачева рэагавала на чырвона-белы сцяг у новым месцы. Тут распавяду такую гісторыю, што мы пачалі крычаць, калі яна праходзіла паўз трыбуну «Даша, Даша», і яна пачала шукаць нас вачыма, каб памахаць рукой. Праблема ў тым, што яна шукала вачыма зелёна-чырвоныя сцягі, а мы махалі чырвона-белымі, таму яна так памахала проста на топ, але не зарыентавала. А зелёна-чырвоных проста не было побач. Не зарыентавалася, каму памахаць. Ну, відаць, што ўсё ж такі няма такого погляду, што могуць заўзець чырвона-белымі сцягамі. Гэта дачыненні заўзятараў і спартоўцаў. Якія дачыненні, давайте даволі коротка, павінны быць з вашага гледзяшча паміж спортам і дзяржавай? Вот мы гаворым пра грошы. Мы гаворым ужо пра планаванне медалёў аж там у высокіх кабінетах. Вось ужо цяпер міністр спорту загаварыў пра ідэалагічнае выхаванне спартоўцаў. Пугай можна выбіць медалі. Мо лепей пернікам ці палітінфармацыяй? Як вы лічыце, Алексей? Ну, я лічу, што ідэалогіі ў спорце проста няма ніякага месца, гэта абсалютна лішняе, але дзяржава павінна падтрымліваць фінансава спорт. Магчыма, гэта не павінна ісці неяк з бюджэта, але нейкая падатковыя палёгкі для фірмаў, якія выдаткоўваюць грошы на спорт, на нейкія федэрацыі альбо на клубы павінны быць. Бо інакш, мы бачым на прыкладзе нават Чэхіі. Тут таксама дзяржава і недзяржаўныя прадпрыемствы падтрымліваюць спорт вельмі масава. Гэта быць павінна, бо інакш это скоціцца да ўзроўню фізкультуры і аматарства. А варта ўкладваць вось такія вялікія грошы, калі вынікаў няма? Увогуле, можа, гаворыць, спорт нешта такое другаснае, там па-за палітыка, найперш эканоміка, можа, нават культура, а спорт там дзесьці, а? Пытанне такое, што куды грошы гэта ўкладаюцца? Грошы ўкладаюцца у верхушкі і дае кароткачасовы вынік, які не дае базісу на будучыню. Трэба ўкладаць у дзіцячы спорт, і тады это як бы выстраіцца тая піраміда, выбудуецца, якая дасць вынікі ў будучыні, але это не будзе хутка. Игорь, калі ласка, ваш адказ. Ну, таксама, я думаю, што зараз увага дзяржавы да спорту проста зашкальвае, прычым зашкальвае ў негатыўным кантэксце. То бок Александр Лукашенко асабіста займаецца планаваннем медалёў. Гэтае планаванне кантралююць ягоныя дарадцы з адміністрацыі прэзідэнта, чыноўнікі з міністэрства спорту, нават віцэ-прэм'ер. То бок, да рэчы, міністэрства спорту прызначае дзяржаўнага трэнера, які кантралюе працу зноў жа асабістага трэнера спартоўца. То бок, тут нейкая ініцыятыва ці нейкая самадзейнасць у нармальным кантэксце, яна проста адсутнічае. Ну, сапраўды, я думаю, што трэба арыентавацца ў гэтым кантэксце, калі грошы выдаткоўваюцца, все-таки і на нізы таксама, бо гэта ганебна, калі трэнер дзіцячы атрымлівае па 2 мільёны рублёў, но яго які будзе стымул ці імпэт займацца з гэтымі дзецьмі. Ну, $200-250 за гэтыя грошы не пражывеш. І ад гэтых трэнераў патрабуюць, каб яны давалі некія новыя кадры, на поток ставілі. То бок, такім чынам, улада ў Беларусі актыўна ўмешваецца ў развіццё спорта. Вось Александр Лукашенко паехаў у Сочы, дзе і праінспектаваў алімпійскія аб'екты, і сам пакатаўся на лыжах. Інтэрнэт і нават дзяржаўныя каналы ў Беларусі паказалі гэтыя кадры. Не беда, калі чалавек нават пры такой высокай пасадзе падае на крутых скілах. Ён жа падымецца і, напэўна ж, паедзе далей. А вось беларускі спорт. Ці не заваліўся ён за год да Алімпіяды, Алексей? Не, я так не лічу. Лічу, што нейкія медалі на Алімпіядзе, безумоўна, будуць.
то бишь горш, чым на мінулай і пазамінулай алімпіядзе беларусы хутчэй за ўсё не выступяць, мой такі прагноз. Іншая справа, што просто спорт развіваецца пакуль што не ў неправільным накірунку. Нідзе нічога, ніякіх грошай для дзяцей, каб гэта было ў будучыні дало нейкі вынік. Ігор, ці не заваліўся беларускі спорт і ці стане і пойдзе ён далей развівацца? Ну, мне здаецца, он заваліўся найперш для самого Александра Лукашэнкі ў кантэксце таго ж хакею, таму што гэта быў настолькі зручны шанец убачыць сваімі вачамі сваю любімую цацку, то бок на месцы, таму што Сочы это ж не нейкае далёкае замежжа, дзе Лукашэнку не дадуць візу. Тут ён прыязджае як да сябе да хаты, у яго свая рэзідэнцыя. Натуральна, ён хацеў бы быць гледачом, быць разам з камандай. Для яго гэта гульня скончылася. Што датычыцца да выступаў магчымых, як там будзе праз год, цяжка прагназаваць, але будзе, конечно, вышэй за галаву скачок, калі прывязуць беларусы столькі ж медалёў, колькі з мінулай алімпіяды, якая пакуль рэкордная, то бок кожныя ўзнагароды па вартасці, залатая, срэбная і залатая медаль. Калі гэта здарыцца, гэта будзе добры поспех. Дзякуй, Ігор, дзякуй, Алексей, і ўсё ж мы любім спорт, і нягледзячы ні на што мы жадаем і медалёў, і добрых уражанняў, і нейкіх новых адкрыццяў беларускім спартоўцам і самім сабой. Дзякуй за ўвагу. Сёння ў студыі былі на скайп-сувязі з Менску Ігор Карней, журналіст Радыё Свабода, і заўзятар, палітычны эмігрант з Беларусі ў Чэхіі Алексей Шыдлоўскі. Вёў перадачу я, Вячаслав Ракіцкі. Да сустрэчы праз тыдзень.